21 лютага сваё прафесійнае свята спраўляюць тыя, хто ўмее размаўляць з камянямі і ажыўляць мінуўшчыну. Сусветны дзень экскурсавода – свята людзей, замілаваных сваім краем і гатовых дзяліцца гэтай любоўю з іншымі. Напярэдадні гэтага свята мы сустрэліся з дырэктарам дзяржаўнай установы Смаргонскі раённы турыстычны інфармацыйны цэнтр Анастасіяй Загорскай, каб высветліць, якія знакамітыя месцы на Смаргоншчыне карыстаюцца попытам у турыстаў з усёй Беларусі. Смаргонскі край – чароўны куток з незвычайна багатай гісторыяй, разнастайнасцю прыродных і культурных славутасцяў. Пабываць там, дзе вершыліся лёсы Вялікага княства літоўскага, зрабіць фота з мядзведзем з мядзвежай акадэміі, акунуцца ў гісторыю мёртвага горада, наведаць месца, якое стала калыскай знакамітага паланэза «Развітанне з радзімай», убачыць адзін з нешматлікіх помнікаў эпохі Рэнесансу, паспрабаваць марозіва, пламбір родам з дзяцінства. Гэта выдатная магчымасць не толькі здзейсніць займальнае падарожжа ў мінулае, але і атрымаць масу станоўчых эмоцый ад убачанага на гасціннай абваранкавай зямлі. Маршрут турыстычнага падарожжа «Гісторыя ў сучаснасці» уключае ў сябе практычна ўсе славутыя аб'екты смаргонскай зямлі. Гэта маршрут падзелены на некалькі экскурсійных праграм у розныя накірункі – Крэва, Залессе, Кушляны і Жодзішкі, дзе можна пазнаёміцца таксама з гісторыяй Смаргоні. Гэта мемарыяльны комплекс па лініі супрацьстаяння ў Першую сусветную вайну, гісторыка-культурны комплекс «Залатая горка», аб'екты фартыфікацыі каля горада Смаргоні ў вёсцы Хадакі, касцёл святога Міхаіла Архангела і другія аб'екты. Таксама пабываць у Крэва, Крэўскі замак, Юрава гара. У Кушлянах пазнаёміцца з музеем-сядзібай Францішка Багушевіча, у Залесі музей-сядзіба Міхаіла Клеафаса Агінскага. А вы ўжо бывалі ў Смаргонскім раёне? Калі не, то самы час выправіць. Запрашаем вас адкрыць для сябе гэты дзіўны куток Беларусі.